Пішли. До побачення, дівчинки і хлопчики. Топа, а що з тобою? А що со мною? О, зараз час з глядачами вітатися. Колиханка тільки почалася, а ти чомусь розвітвайся. А з чого ти вирішила, що передача тільки почалася? О, як чого? Я на годинник погляділа, коли сюди йшла. Колиханка ж кожний вечір у один і той же час починається. Глядачі для екрану зібралися. Вон, погляди. Справді, собралися. Так. Ну, добре, переупевнила. Передача почалася. Ну, що будемо робити? Ох, Топа, ніки ти сьогодні упарти. Зовсім я не упарти. Але ти увесь час сперечаєшся. І нічого я не сперечаюся. А що ти тоді зараз робиш? Все, хопить твоего болтания без сенсу. Глядачи уже погляди, засумовали. Да каб яны не сумовали, давай придумаем, чим зараз займемся. А чому гэта я повинен придумывать? Вось сама і придумывай. Добре, я пропоную дітям цікаву казку почитати. Я вчора якраз у бібліотеці взяла. Давай я буду за принцесу читати, а ти за принца. Ой, Яна, казки, гэта не сур'ёзна. Ну до того ж, казки наши глядачи и сами почитать могут. Яны ж разумные. Ну, тоді давай у віру-невіру погуляємо. Я недавно таку цікаву програму про незвичайні квітки погляділа. Могу вас з глядачами здивити. Ай, я ще лепей. Ды што цікавага і незвичайнага може бути у твоїх кветках? Відаєш, що, Топочка? Що? Нічого тобі не подобається. А давай сам пропановуй. А я нічого не хочу пропановувати. Мені все гэта не цікаво. Ну, Топа, як з тобою сьогодні тяжко. А що тобі цікаво? Мне? Мне цікаво, не цікаво. О! Мне цікаво сидеть молчать и новины читать. Так, Янка, неси мне компьютер и включай новины. Топа, що ти дуреєш? Які новини? І чому гэта я повинна тобі комп'ютер нести? Сам принеси, коли тобі треба. А я сам не могу. А з чого гэта? А я стомился. Целый день працавал. А де ж гэта ти цікаво довідатися працював? Ну, я где? Спочатку на занятках полдня сидел. Ой, там так стомился. Потім з Даником у футбол набегался. О, лапы просто отваливаются. Ни хвилинки не отпочивал. Гэта ж зовсім не праця. Гэта твой звичайний дитячий день. Ну так, звичайний, але не дитячий, а дорослий. І я, як усе дорослі, стомився. Ой. Нічого не розумію. При чим тут дорослий? Топа, ти мене зовсім заблитав. Мені без допомоги справжніх дорослих з тобою не розібратися. Ай-ой-ой-ой-ой. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привитание, мои маленечки, дороженечки, Топочка и Яночка. Добрий вечір, дядулечка. Салют, дядуля. І ніякі ми не маленечкие, принамсі я. О, а якие ж вы, коли не маленечкие? Ну, ось я, наприклад, дорослий. І зараз буду відпочивати. І новини глядіть. Ага. А ви тут у куточку тихенько посидите и не перешкоджайте мне. Ага. Ось все. Я по компьютер пошел, коли ніхто мне його не принес. Ой, Яночка, а что это с нашим Топом отбывается? Дядулечка, не ведаю. Сама вже хотіла вас на допомогу кликати. Топи сьогодні некі дивні.
Ну, расскажи падрабязней. Спачатку ён са мною увесь час спрачаўся, Ага. потым гуляць не захацеў, О. а потым стаў гаварыць пра тое, што стаміўся і што павінен адпачыць, як усе дарослыя. О, здаецца, я пачынаю разумець. Так, Яначка, зараз Топачка вернецца, мы ўсё высветлім. Так, О, ну что, наговорились тут без мяне? Ой, Топачка, а навошта табе гэтыя акуляры? Навошта ты задаешь безглуздыя пытанні? Вунь, у дядулі ёсць акуляры, значыць, і ў мяне павінны быць. хай будуць, Топа, калі табе ў іх зручней. Не ў гэтым справа. Карацей, сядайце і сядзіце моўчкі. Толькі покажите мне, дядуля, дзе вы звычайна навіны чытаеце. Я іх зараз буду чытаць. О, вось, калі ласка, Топа. Так, Ой, о, чытай, дасведчаны мядзведзік, а мы з Яначкай перашкаджаць табе не будзем. так, Што вы там кажаце? мы? Нічога. Мы, Топачка, маўчым, як ты і загадываў. Ага. Ні слоўца не вымаўляем. Тады, напэўна, вы вельмі голасна думаеце і чытаць мне перашкаджаеце. Я не магу засяродзіцца. Ой, не, Топа, здаецца, на сёння навінаў з цябе хопіць. Так. Ты ўсё роўна ў іх не разбярэшся, бо яшчэ маленькі. Ніякі я не маленькі. Я зусім дарослы. Ой. І паводжу сябе як дарослы. Няўжо не зразумела? Ой, а як гэта, як дарослыя? Ну, яны ж заўсёды вядуць разумныя размовы, не гуляюць у дзіцячай гульні, шмат спрачаюцца, увечары адпачываюць, чытаюць навіны і яшчэ, акуляры носяць. Ой, Топачка, ты памыляешся. Так, ты зараз намаляваў нам партрэт некага дарослага з вельмі дрэнным характарам. Ага. І да таго ж не вельмі разумнага. Вось, паглядзі на нашага дзядулю. Ці ён так сябе паводзіць? Не, сапраўды, дзядуля не такі. Ён і гуляе з намі, і не спрачаецца. А розныя цікавыя рэчы расказвае. Дзядуля! Ага. А можа вы не зусім дарослы? Дарослыя таксама розныя, Топачка. Але мне здаецца, што нават сталы чалавек павінен быць трошачкі малым. Так усім будзе весялей. Ой, значыць, не ўсе дарослыя нудныя і суровыя? Як добра! А яшчэ многія дарослыя любяць мульцікі глядзець. Так? Так, моя кветачка, так. Ура, ура! Дзядулечка, Ага. вы мяне супакоілі. Ну. Давайте мультик разом поглядим. Давайте, глядзім мультфільм. Ну вось. Ну што, дарослы Топа, будзем развітвацца? А я пакуль не дарослы. Почакайце. Так. А калі я маленькі, дык магу трошки пакапрызіць? Ну, трошки можна, але ж ты прыклад для дзетак і дзядуляў дапамагаты. Як добра вы сказалі, дзядулечка. Мы ваші дапамагаты. Так. І зараз мы, як разумныя і выхаваныя дзеткі, тварыкі памыем, зубкі пачысцім. Бацькоў пацалуем і ў ложачкі пабяжым. Добраноч, сябры! Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, ваша
крысе, на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки, спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.